пакую для вас падарункі калядныя. І ўжо так набіў руку, што вырашыў азнаёміць вас са сваёй методай падрыхтоўкі тэшулек да калядных падарункаў. Запрашаю у маю майстэрню. Аднойчы ўвечары, калі калолі зоркі зрок, ішоў снег па ўсёй зямлі, і ціхі вецер разносіў песні, што спявалі дзеці па ўсім свеце. Ага, пляскаючы ў далоня, чалавек адзін уцякаў ад пагон. Але гэта яшчэ не ўсё. Кожны з вас атрымае дадаткова паштоўку скрываўлены, стомлены, але веру і наклейку. Што будзе яму цуда на каляды.